Я рад вас вітаць усіх на маршы да волі. Дзень волі святкуем тут, у Варшаве, з беларусамі. Глядзіце, колькі нас шмат. І гэта, правда, шчасце, усмешка, бо гэта сапраўды свята, калі нас столькі выходзіць на тое, каб падтрымаць нашу барацьбу за свабоду. Ведаеце, я хочу сказаць, што мы не будзем спыняцца, мы будзем далей змагацца за тое, каб у Беларусі наступіла свабода. І для гэтага у нас дастаткова волі. Три ордера. Лукашенко може стати трижды орденоносцем, бо сьогодні ми змагаємося за те, щоб він отримав ордер на арешт за злочинство супроть чоловічності, супроть білоруського народу, депортація і примус до депортації. І він має можливість отримати ордер на арешт за українських дітей, яких він вивозив з окупованих територій України. Це жудосно, коли забирають дітей у батьків, у матуль, у родиму, в Україні, забирають і вивозять, і пізніше кажуть, що ви не українці, ви русські, ви належите до руського світу, і це злочинство. І це окреслив не я, не Міжнародний кримінальний суд, це окреслюють Женевські конвенції ще з 1949 року, після Другої світової війни. І третій ордер – це відказність за агресію. І тут створюється спеціальний трибунал. І за це він так само може отримати ордер. Він може бути трижды ордероросцем. Ну, не ордена, а іменно ордери. Я ще що хотів сказати, що сьогодні агучний склад суддів, які будуть розглядати білоруську справу. Це 3 судді, 3 жінки. Видите, як це символічно, правда? Погодитесь. 3 жінки у 2020 році. Светлана Тихановская, Мария Колесникова, Вероника Цепкало вышли, а зараз 3 судді Міжнародного кримінального суда будуть вирішати, коли Лукашенко отримає ордер на арешт. Це судді з Румунії, з Беніна і з Мексики. Но ми будемо працювати далі, ми будемо збирати докази, щоб це сталося. Ви думаєте, що тим, хто змагався у 18-м було легко, у 1918-м не було тяжко, але у них була воля вийти і поставить такий кличник, моцний кличник, що ми есть на землі, білоруси, білоруський народ, що ми маємо право на свою державність. І ми, дякуючи тому, що повстала Білоруська Народна Республіка, отримали БССР, отримали Республіку Білорусь сьогодні. І це важливо, що ми будемо змагатися за незалежну, вольну європейську Білорусь. З нами сьогодні депутати Європарламенту, депутати Польського Сейма, Сенату. І це так само важливо, що вони наші сябри. Вчора перший намісник міністра заміжних справ Польщі сказав, наскільки важливо, що є кабінет, як інститут. І ми повинні гуртуватися і об'єднуватися у нашому агульному позиції, у наших агульних намаганнях. Я вірю у свободу, я вірю, що у нас копить волі. Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Свобода для Беларуси починається з нашої волі. Я хочу сказати сьогодні, у мене є воля змагатися за свободу. Я переконаний, у тих, хто зібрався сьогодні тут на пляці у Варшаву, так само є воля змагатися за нашу свободу. Гэта воля є у тих білорусів, які вийшли у 2020-м. Гэта воля, я не сумніваюся, є у тих білорусів, які сьогодні у Білорусі, на жаль, не можуть вийти. Але ми за їх виходимо. І наші серця б'ються разом з серцями тих, хто сьогодні на нашій родимій батьківщині. У нас є воля, і гэтую волю ми реалізовуємо. Сьогодні ми можемо сказати, що ми те, що обіцяли, робимо. Ви пам'ятаєте, що ні однойче виступаючи на наших зустрічах, я казав, ми будемо домагатися відказності для Лукашенка і його хаврусників за злочинство на білоруському народі. І це сталося. 12 сакавіка бягучого года прокурор Міжнародного кримінального суда почав офіційне слідство по факту злочинства супроть белорусского народу, супроть человечности. Я дякую Литве, я дякую правооборонцам, я дякую своей команде Народного антикризисного управления за то, что мы это почали у 2023 и мы сегодня вельми близкие до вынику. И сегодня пришла вельми добрая новина. І вельми символічне. Кожен з вас пам'ятає 2020 год. Кожен з вас пам'ятає 3 жінки.
Светлана Тихановская, Мария Колесникова и Вероника Цепкала. І сёння таксама было агучана, што рашэнне аб выдачы ордера на арэшт Лукашэнку будуць выдаваць 3 жанчыны, 3 суддзі Міжнароднага крымінальнага суда з Мексікі, з Румыніі і з Беніна. Пагадзіцеся, што гэта сімвалічна для Лукашэнкі, што менавіта ў год жанчыны, які ён абвесціў, 3 жанчыны будуць вырашаць далейшы яго лёс. Воля – гэта змагацца, воля – гэта не спыняцца, воля – гэта не адчайвацца, і воля – гэта не адступаць. Мы павінны, як беларусы, сказаць сабе, што мы суб'ект, што мы нацыя, мы народ, і мы маем права выказаць сваю волю і вырашыць наш лёс. Лёс будучай, незалежнай, вольнай, еўрапейскай Беларусі. Мы павінны, а мы не толькі павінны, мы глядзім у вочы гэтай пачвары і мы не баімося, бо мы мацнейшыя за гэтую пачвару. І мы кажам ёй, што мы зможам перамагчы. Лукашенко можа атрымаць не толькі ордер у Міжнародным крымінальным судзе, ён можа атрымаць 3 ордеры. Трыжды ордераносец. Ён можа фактычна быць рэкардсменам у свеце. Першае, я сказаў, у Міжнародным крымінальным судзе за злачынствы супраць беларускага народа. Другое, за незаконную дэпартацыю украінскіх дзяцей з Украіны і пазней перарабленне іх у інтарэсах рускага свету. І тут ён можа атрымаць ордер на арэшт Міжнароднага крымінальнага суда. І зараз мы збіраем доказы, як Народнае антыкрызіснае ўпраўленне для перадачы ў спецыяльны трыбунал адказнасці за агрэсію супраць Украіны. І як чалец Коордынацыйнай рады, чалец парламенцкай асамблеі Савета Еўропы, мне ўдалося разам з маімі паплечнікамі унесці папраўку ў дакументы Савета Еўропы, што вышэйшае вайскова-палітычнае кіраўніцтва Беларусі на чале з Лукашэнкам будзе адказваць за акт агрэсіі. Так што гэта можа быць 3-й ордер для Лукашэнкі. Падтрымайце нас. Мы будзем працаваць на гэта, каб ён стаў трыжды ордераносцам. У нас хутка адбудуцца выбары ў Коордынацыйную раду. Мы вельмі часта пытаемся, ці варта, ці патрэбна. Я кожнага дня атрымліваю мэйлы, смс-ы, тэлефонныя званкі з просьбай дапамагчы, як і маі паплечнікі ў кабінеце, у Коордынацыйнай радзе. Калі мы маем гэтыя інстытуты, значыцца, нас чуюць. Значыцца, мы можам дайсці да польскіх пагранічнікаў і так, як на гэтым тыдні, вельмі хутка вырашыць пытанне з падачай на міжнародную абарону 3 вызваленым палізняволеным беларусам і беларускам. Таксама гэта было ў снежні, калі група 83 беларусаў-беларусак апынулася ў Польшчы, і мы таксама змаглі гэта хутка арганізаваць. Калі ў нас не будзе Коордынацыйнай рады, не будзе кабінета на чале са Светланай Тихановскай, нам вельмі будзе цяжка дамагацца рашэння ў нашых інтарэсаў. Проголосуйте 11-17 мая. Мне мои поплечники кажут: Павел Павлович, ну трэба агітаваць за наш спіс, але я хочу вас попросить, неважно, за кого вы проголосуете, просто зрабіце. Мы так хотели свободных, демократичных выборов. Зрабіце верификацию усім политикам. Кто вам подобается, чья программа лепшая. Проголосуйте 11 и 17 мая. Вы ведаеце, у маім доме, у маёй хаце, у майго бацькі стаяў заўсёды бел-чырвона-белы сцяг, з якім ён выходзіў на мітынгі і шэсці. Я не ведаю, дзе ён зараз, зразумела, што ў нас усё арыштаванае, але я думаю, што у кожнага з нас у сэрцы, як на вашых плячах, на гэтых над галавамі, у кожнага з нас ёсць свой бел-чырвона-белы сцяг. Я думаю, што галоўнае, каб гэты бел-чырвона-белы сцяг быў у кожнага і ў кожнай сэрцы беларуса і беларускі. I jeszcze po polsku. Chciałbym bardzo serdecznie powitać tu pana Adama Michnika, jednego z liderów Solidarności Polskiej, którzy walczyli i zwyciężyli. Im się udało i nam się uda. Dziękuję serdecznie panie Adamu, że pan jest z nami dzisiaj w ten wieczór. Dziękuję serdecznie panu
Grzegorzowi Schetynowi za to, że on też jest z nami, przewodniczący grupy do spraw współpracy z demokratycznej Białorusi w Senacie i w Sejmie Rzeczypospolitej Polskiej. Andrzej Halicki, deputat Parlamentu Europejskiego. Ja chciałbym w imieniu nas wszystkich, myślę, podziękować Polsce i Polakom za solidarność. My teraz wiemy, co to znaczy solidarność. Dziękujemy serdecznie Polsko za gościnność. Ale ja wierzę i marzę, że po gościnności polskiej na pewno wrócę na Białoruś. Żyje Białoruś! Ze światem!